У гэтыя дні наша здымачная група назірала амаль што натоўп рыбакоў на водасховішчы ў Чачэвічах Быхоўскага раёна. Цэлая флатылія лодак сабралася на старым рэчышчы, і лоўля платвы ішла поўнай хадой. З дарогі вадзіцелі і пасажыры, аматары рыбалкі спытвалі пакуты рэўнасці і марылі далучыцца да добрага ўлову, аднак нагадаем, што рыбакі тут карыстаюцца апошняй магчымасцю ў звяз з нерастам. Ад 1 красавіка рыбу можна будзе лавіць толькі з берага на адзін кручок вуды ці на адзін спінінг. Прапануем вам рубрыку на ўласныя вочы. А на гэтым я з вамі развітваюся і да сустрэчы ў вячэрнім эфіры.